Добрый вечер, сябры. Хочете, я поделюся з вами своей заповедной марой? Ой, мне б так хотелось здійснити сапраўдны подвиг. Ой. Привітання усім, Мау. Буслик, що я чую? О, добрый вечер, Рыся. А что ты чуешь? Ти хочеш здійснити подвиг? Ну, так, хочу. Цікаво. І що, наприклад, ти б хотів зробити? Ну, выратаваць кагосьці з агню. Ці хотя б просто потушить пожар. Мау, Буслик, що ти таке придумуєш? Огонь – гэта вельмі небяспечна. З ім могуць справіцца толькі прафесійныя выратавальнікі. Тады я б выцягнуў каго-небудзь з палонкі. Буслик, якія жахі ў цябе ў галаве! Да палонкі дзецям нават набліжацца нельга. А ратаваннем павінны займацца спецыялісты ці хаця б проста вопытныя і дужа дарослыя. Значит, не здійснится моя мара про подвиг. Ну, не расстройвайся, маленечки. Зараз что-нибудь придумаем. Да я уже давно про подвиг мару. Але ничегошечки не придумывается. Мау, Буслик, у мяне ідэя. А ты займися якім-небудзь спортом. Хіба гэта подвиг? Яшчэ які? Калі ты атрымаеш медаль на міжнародных спаборніцтвах, праславіш нашу краіну. Сапраўды. Так что давай выбирать вид спорту для цябе. Бег, скокі ў вышыню ці ў даўжыню? Не, Рыся, і бегаць, і скакаць я не вельмі люблю. Дык давай выберем табе іншы від спорту. Справа ў тым, што я пакуль маленькі і не вельмі дужы, тому амаль усе віды спорту не для мяне. Я даволі хутка стамляюся. Вось яно што. Вядома, я расту і стараюся трэніравацца, але не ўпэўнена, што стану настолькі дужым, каб перамагчы ў сур'ёзных спаборніцтвах. Вау, Буслик, тады можа табе навучыцца гуляць у шахматы ці ў шашкі. Там не трэба быць дужым, дастаткова розуму. Ведаеш, Рыся, дык і розум мне неабходна трэніраваць, чым я таксама збіраюся заняцца. А пакуль шахматы ды і шашкі гульні для мяне складаныя. Мау. А можа табе пачаць маляваць? Многія мастакі таксама праслаўляюць краіну, чым не подзвіг. Рыся, маляваць таксама трэба доўга вучыцца. І музыкантам ты хутка не станеш. Ой, не стану. Ніякі музычны інструмент за кароткі час у мяне віртуозна не загучыць. Буслик, не трэба слёз. Прыдумаем мы табе подзвіг. Давай, пералічвай, чым ты звычайна займаешся. Ой, ну, звычайна я вучуся. Пасля домашнія заданні раблю. Яшчэ наведваю дадатковыя заняткі. Нічога гераічнага. Добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. Ой, прывітанне, дзядуля Добрадзей. Добрый вечер, Мау. Буслик маленький, я вельмі табе ўдзячны. Ты так мне дапамог. Буслик, а што ты зрабіў? А што я зрабіў? Як што? Ты дапамог мне дапісаць казку. Буслик, казку? Менавіта я ніяк не мог прыдумаць, хто ў маёй казцы суцешыць маленькага хлопчыка, які ўвесь час сумаваў. Я сам часто сумую, таму проста расказаў, што дапамагае мне. Мау, і што табе дапамагае? Буслик сказаў, калі яму сумна, ён глядзіць на неба і уяўляе, што размаўляе з аблокамі. Ого. Вось я і прыдумаў чароўнае воблачка, якое стала сябрам этого хлопчыка і суцешыла яго. Якая, напэўна, цікавая казка атрымалася. Нядрэнная. І ўсё дзякуючы Бусліку. Ой, да я ж проста расказаў пра сябе.
Буслик, ледь не забылася. Я ж так само хотела тебе дякую сказать. Ой, а за што, Рыся? Мы сёння на фізкультуры Ага. на выперадкі бегалі. Так. Я першай бегла, але выпадкова оступілася і звалілася. А ёячки, не побілася? Не, дядулечка, не переживайте. Ага. Я ж сямейства каціных, а мы заўсёды прызямляемся на 4 лапы. Ой, цудоўна. І што потым было? Ну, усе беглі далей, кожны ж хацеў перамагчы. Ага. А Буслик спыніўся, дапамог мне падняцца. Во. І мы з ім апошнімі прыбеглі. О, Але мне зусім не было крыўдна, бо я табе дапамог. Дзякуй, ты вельмі чулы і надзейны сябар. Ой, ты нічога асаблівага я не зрабіў. ой, як цудоўна і смачна пахне у нашым пакойчыку. Ну, Гэта Надзейка вырашыла нас заўтра пірагом пачаставаць. Толькі ў яе мукі не хапіла. Тады я збегаў у магазин, муку купіў і дапамог Надзейцы цеста замясіць. Так што заўтра з раніцы запрашаем усіх на пірог з ягадамі. ой, як здорова. Буслик, эўрыка! Што ты сказала, Рыся? Я сказала эўрыка, гэта значыць знайшла. І што ты знайшла? Тое, што ты кожны дзень здзяйсняеш маленькі подзвіг. І нават не адзін. Ты ж усім дапамагаеш. Сапраўды, Буслік нікому не адмаўляе ў дапамозе. Гэта ж вельмі прыемна. І ніяк не падобна да подзвіга. Ой, маленькі, твая штодзённая дапамога лепш за любыя подзвігі. Ого! Ты ж адрываешся ад сваіх спраў, каб зрабіць штосьці для сяброў і блізкіх? Так гэта я і далей буду рабіць Во. з задавальненнем. Вось і не шукай іншых подзвігаў, Рмаў. Правильно. З такім добрым і чулым сэрцам ты, Буслік, калі вырасцеш, абавязкова здзейсніш подзвіг. І, магчыма, не адзін. Сапраўды? Ой, дзякуй, сябры, вы мяне супакоілі. О, А хочаш зараз дапамагчы ўсім гледачам нашай праграмы? Ой, з вялікім задавальненнем. о, тады для ўмацавання добрага настрою уключай цікавы мультфільм. Ой, з радасцю. Мульцік, сябры. А зараз, дзетачкі, мае любыя кветачкі, час чысціць зубкі, мыць тварыкі і класціся спаць. Каб добра адпачыць і заўтра з раніцы ўзяцца за любімыя справы. Я, напрыклад, буду ўсім дапамагаць. Дабранач, Рмаў. Вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.
с нами засыпай.